Гэты запісы пачынаю ў самым цэнтры Віцебску горада, які яшчэ недавно лічыўся сталіцай каранавірусу Беларусі. Вось я прайшоў па цэнтральнай вуліцы і зрабіў такі падлік 3 разы. У мяне атрымалася прыблізна 43, 46, 52 чалавекі без маскі на аднаго чалавека ў масцы. Ведаеце, вельмі вялікая спёка, пайду лепей у кватэру. Прызнацца, калі убачыў такое стаўленне віцеблянаў да свайго здароўя, я прыгадаў фразу пісьменніка Сергея Даўлатова. Гучала она прыблізна так: «Сталін, канешне, тыран, але 3 мільёны даносаў хто напісаў?» У перакладзе на мову пандэміі гэта ўспрымаецца як «Александр Григорович, канешне, лічыць каранавірус псіхозам, ну але ў людзей што? Няма сваёй галавы?» Потым я падумаў і зразумеў, што гэта не так, і што словы Сергея Даўлатова не больш, чым эфектная фраза. Бо з часоў Сафокла і Еўрыпіда ў чалавеку зафіксавана і добрае, і дрэннае. І за 2,5 гадоў чалавек не вельмі змяніўся, пра гэта скажа вам любы псіхолог. Проста ёсць розныя лідары і розныя станы грамадства. Ёсць грамадства пры Нероне, ёсць грамадства пры Гітлеры, ёсць грамадства пры Сталіне, а ёсць грамадства пры Чэрчылі 40-го года, калі памятаеце, у парламенце ён выступаў і казаў, што мы будзем біць немцаў паўсюль, і на моры, і на зямлі, і ў паветры. Ёсць грамадства ранняга Гарбачова, калі здавалася, што нічога няма больш дарагога, чым свабода. Людзі сочаць за тымі, хто валодае уладай. І калі ўжо так Александру Григоровичу не хацелася ўводзіць карантын, каб уратаваць эканоміку, ну што ж, можна было запазбегчы сотняў смерцяў і дзесяткаў тысяч інфікаваных і без спынення прадпрыемстваў, бізнесаў. Для гэтага трэба было проста звярнуцца да людзей праз тэлебачанне, можа быць, не адзін раз звярнуцца і сказаць: слухайце, зараз вельмі небяспечная сітуацыя. Свет перажывае пандэмію, якую яшчэ ў сваёй гісторыі, напэўна, не бачыў. Невядома, чым это ввогуле можа скончыцца. Таму насіце маскі, мыйце рукі, дэзінфікуйце іх, выконвайце гэтую дыстанцыю 1,5–2 метра, пастарайцеся не збірацца ў людных месцах. Ввогуле не трэба праводзіць нейкія такія масавыя мерапрыемствы, калі ўжо няма такой жыццёвай абсалютнай неабходнасці. Так, між іншым, рабілі многія кіраўнікі многіх краінаў. Але Александр Григорович рабіў інакш, бо прызнаць небяспеку пандэміі гэта азначала б прызнаць, што ёсць у свеце нешта больш моцнае, чым Александр Григорович. А нічога больш моцнага, непераможнага, чым Александр Григорович, быць не павінна. І вось вынік. Сёння Беларусь на 3-м месцы ў Еўропе па колькасці новых выяўленых інфікаваных COVID-19. Пасля Расіі і Великабрытаніі, але там насельніцтва непараўнальна большае. У Беларусі 3-е месца. Тое прызавое месца, якое не радуе.